12 тысяч километраў на велосипеде, с собой звычайная папяровая карта и палатка. Сёння Гомель наведала велотурыстка с Китая Ванг Ксяўвэй. Шлях на велосипеде распачаўся ў май гэтага года. Для гэтага дзяўчыне нават прыйшлося прыпыніць работу на тэлебачанні. За 5 месяцаў 24-гадовая жыхарка Паднябеснай праехала амаль усю Расію. Наступнай краінай у яе маршруце стала Беларусь. За суткі турыстка перадоль до 150 километров. Для ночлега выкарыстоўвае палатку альбо застаецца дома у мясцовых жыхароў. Яны ж вельмі часта забяспечваюць і харчаваннем. Ванг Ксяўвэй на рускай мове зусім не размаўляе, аднак камунікацыі гэта не перашкаджае. В Беларуси очень гостеприимные люди. Мы понимаем друг друга без слов. Ваши жители готовы прийти на помощь в самых разных ситуациях, предоставить жилье или еду, сориентироваться в пути. Я не думала, что мне будет так часто улыбаться удача. Что касается задачи, которую я ставлю, то это идея о необходимости защиты окружающей среды, поддержки бездомных людей, заботы о животных. Я думаю, это актуально для всех стран. Ванг Ксяўвэй плануе таксама наведаць Украіну, Турцыю і краіны Афрыкі. Каб пераадолець увесь шлях, ёй спатрэбіцца больш за год.